Каго, куды і навошта паслаў Лукашенко? Што Павел Латушка расказаў пра Владзіміра Макея і як КДБ цэлы год вадзіў за нос беларускага актывіста? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Новыя прызначэнні беларускіх чыноўнікаў і тонкая тэма для генерала. Сёння ў Палацы Незалежнасці прайшоў кадравы дзень. Лукашенко зняў Александра Чарвякова з пасады міністра эканомікі. У міністэрскім крэсле Чарвякоў прасядзеў амаль 3 гады, але цяпер паедзе паслом у Кітай. Беларуска-кітайскія адносіны справа цяпер надзвычай важная, таму паніжэннем гэта назваць нельга. Прызначыў Лукашенко і іншых паслоў. Сярод іх цэлы шэраг супрацоўнікаў Міністэрства замежных спраў і адзін, скажам так, красамоўны сюрпрыз. Ігор Белы будзе паслом у Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы, а таксама Батсване, Мазамбіку і Намібіі. Працаваць у Малайзіі, Сінгапуры і Філіпінах будзе Роман Романовскі. У Сербію адправіцца Сергей Маліноўскі, а ў Індыю Александр Мацукоў. А ў сваю улюбёную афрыканскую краіну Лукашенко адправіў паслом прадстаўніка сваёй улюбёнай прафесіі – сілавіка. Гаворка пра генерал-маёра фінансавай міліцыі Ігора Маршалава. Раней ён працаваў у камітэце дзяржкантролю, дзе ўзначальваў дэпартамент фінансавых расследаванняў. Цяпер Лукашенко паслаў яго ў Зімбабве, краіну, дзе ў беларускай дзяржавы шмат інтарэсаў, як афіцыйных, так і не вельмі. Тут нагадаем, што ў Зімбабве здабываюць золата кампаніі, якія звязваюць з найбліжэйшым лукашэнкаўскім паплечнікам Віктарам Шэйманам і яго сынам. Пазней былі чуткі, што Лукашенко хоча спрычыніцца і да здабычы іншых карысных выкапняў, таго ж ліція. Маўляў, таму ён так і носіцца вакол Зімбабве, і сам туды лятаў і прымаў у Мінску зімбабвійскага кіраўніка разам з жонкай і дзецьмі. Карацей, справа вельмі тонкая і вельмі перспектыўная. І Лукашенко гэтага не хавае. Цяпер ён адкрыта сказаў новым паслам: Кітай і Зімбабве – гэта надзвычайна важныя кірункі. Што тычыцца іншых кірункаў, то там у Лукашэнкі ўсё як звычайна. Сербія – гэта ж не Кітай, таму тут ужо пачаліся зусім іншыя фармулёўкі і выразы. Надо разобраться в той политике, которую Сербия проводит и желает проводить в отношении Беларуси. Если они хотят, значит, должен быть результат в торгово-экономическом отношении. Если они хотят вилять хвостом, грубо говоря, и поддерживать европейско-американские санкции против Беларуси, ну, это их работа, пускай определяются и поддерживают, если они забыли то добро, с которым мы шли к ним. Тым часам канал Антона Матолькі паведамляе пра таямнічую сустрэчу Лукашэнкі на выходных. Па інфармацыі канала, пасля пятнічнай паездкі ў Гомель Лукашенко паехаў у сваю рэзідэнцыю ў Александрыі. А ў суботу раніцай на аэрадром Ошы, які знаходзіцца за 11 кіламетраў ад Александрыі, прыляцеў бізнес-джэт з Масквы. На борце самалёта, сцвярджае Матолька, быў Міхаіл Гуцырыеў. Гэта вядомы расійскі алігарх, мільярдэр і паэт-песеннік, які мае даўнія і блізкія адносіны з Лукашэнкам. Гуцырыеў правёў у Беларусі суткі. Днём у нядзелю ён вярнуўся ў Маскву. Чаму была прысвечаная яго таямнічая сустрэча з Лукашэнкам, пакуль невядома. Але ў Беларусі Гуцырыеў мае шмат інтарэсаў. Гэта і нафта, і распрацоўка калійных радовішчаў. Павел Латушка расказаў, як змагаўся за Караткевіча з калегамі-міністрамі. Пра гэта палітык паведаміў на сваім YouTube-канале. З 2009 па 2012 год Латушка быў міністрам культуры. Цяпер ён кажа, што ў той час вельмі хацеў зняць фільм паводле рамана Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім». Праект мусіў каштаваць 4-5 мільёнаў даляраў, але ж Латушка не змог знайсці ані грошай, ані падтрымкі. Ён кажа, што супраць такога фільма асабіста выступіў міністр замежных спраў Владзімір Макей. Апошні растлумачыў Латушку, што кіно па Караткевічу здымаць нельга, бо гэта будзе антырасійскі фільм, які негатыўна ўспрымуць у Маскве. Прычым, калі верыць Латушку, гэта быў не адзінкавы выпадак. Ён расказвае, што прапаноўваў перавыданне твораў Караткевіча на адной з нарадаў, але гэта не спадабалася іншым чыноўнікам. Супраць выступілі тагачасная міністарка працы Шчоткіна, міністр інфармацыі Праляскоўскі і міністр адукацыі Радзькоў. Яны аргументавалі гэта так, маўляў, нікому не патрэбнае выданні на беларускай мове, людзі іх купляць не будуць. Праўда, тады Латушка ўсё ж змог дамагчыся перавыдання класіка.
Неверагодная гісторыя пра актывіста і беларускія спецслужбы. Лукашэнкаўцы пахваліліся, што цэлы год вадзілі за нос актывіста БХД Олега Аксёнова. Калі пачалася вайна, Аксёнов выехаў з Беларусі ў Польшу. Там ён пазнаёміўся з сапраўдным дэпутатам Еўрасаюза, але пазней ад імя таго дэпутата з Аксёнавым звязаліся беларускія спецслужбы. Мужчыну прапанавалі вакансію пазаштатнага аўдытара падліковай палаты ЕС. Прасцей кажучы, Аксёнова папрасілі здабываць інфармацыю, як беларускія апазіцыйныя структуры выкарыстоўваюць гранты Еўрапейскага Саюза і ці не раскрадаюць іх. Аксёнов пагадзіўся быць гэтым таемным еўрапейскім аўдытарам, хоць насамрэч камунікаваў з беларускім КДБ. Ён перадаваў ім спісы арганізатараў і ўдзельнікаў мерапрыемстваў, на якіх бываў. Агулам Аксёнов зрабіў 5 такіх справаздач, за кожную яму плацілі па 50 еўра. А скончылася ўсё ўвогуле трагікамічна. 18 лістапада ў варшаўскім беларускім моладзевым хабе быў семінар на тэму бяспекі. Хэдлайнерам чакаўся прадстаўнік падліковай палаты ЕС з выступам па відэасувязі. Аднак замест яго на экране з'явіўся намеснік начальніка следчага ўпраўлення КДБ Константин Бычак. Ён здзекліва падзякаваў Аксёнову за супрацоўніцтва і заявіў прысутным: «Сустрэнемся ў следчым ўпраўленні КДБ», а пасля чаго адключыўся. Олег Аксёнов пасля прызнаў, што яго сапраўды выкарысталі, а сам ён шчыра лічыў, што працуе на нейкі аўдыт для ЕС. Гісторыя, канешне, паказальная шмат у чым. Можна адзначыць і наіўнасць некаторых беларускіх актывістаў і паспяховую працу спецслужбаў. Але ж падобна, што карысці ад Аксёнова КДБшнікам асабліва не было. Інакш яго б не сталі так паказальна здаваць. Вадзім Пракоп'еў ідзе на выбары. Гаворка, праўда, не пра выбары прэзідэнта, прынамсі пакуль. Былы мінскі рэстаратар Вадзім Пракоп'еў за апошнія гады адзначыўся і як блогер, і як грамадскі дзеяч, і нават як чалавек каляваенны. Тут згадаем яго спробу стварыць полк пагоня. Улады не пакінулі такую актыўнасць без увагі, і ў Беларусі Пракоп'ева завочна асудзілі на 25 гадоў калоніі. Праўда, апошнім часам здавалася, што Вадзім трохі сышоў у цень. Ён уладкаваўся на працу ў польскую лагістычную фірму і ўжо радзей з'яўляўся ў публічнай прасторы. Але, як высветлілася, гэта быў нядоўгі перапынак. Цяпер Вадзім абвясціў, што пачынае сапраўдную палітычную кар'еру. У інтэрв'ю «Зеркалу» ён расказаў, што спачатку прыме ўдзел у выбарах у каардынацыйную раду, якія пройдуць у наступным годзе. Пракоп'еў кажа, што не ўспрымае Ціханаўскую як нейкага ворага ці канкурэнта, але адзначае, што, на яго думку, у дэмакратычным руху цяпер вакуум лідарства. Цытата: «Цяпер у нас, беларусаў, няма суб'екта, які б біўся за незалежнасць Беларусі за сталом будучых мірных перамоваў. Справы ідуць кепска, імавернасць негатыўнага сцэнару прыстойная. Калі нам, нашым дзецям і ўнукам патрэбна жывая Беларусь, то трэба браць ініцыятыву ў свае рукі і дзейнічаць». Канец цытаты. Дзейнічаць, як бачым, Пракоп'еў вырашыў асабіста. Ён кажа, што не плануе далучацца да нейкай партыі альбо ствараць сваю. Замест гэтага Вадзім збіраецца шчыльна ўзаемадзейнічаць з беларускімі дыяспарамі за мяжой. Па словах Пракоп'ева, у беларусаў замежжа цяпер хапае і людзей, і ідэй, і ініцыятывы. Знік вядомы ксёндз, і падобна, што справы кепскія. Сілавікі затрымалі святара Генрыха Акалатовіча, пробашча валожынскага храма святога Юзафа. Акалатовіч ужо не малады, яму 63 гады, ён мае сур'ёзныя праблемы са здароўем. Святар перанёс інфаркт, а нядаўна яму рабілі аперацыю настраўніку ў сувязі з анкалогіяй. Што стала дакладнай прычынай затрымання, пакуль высвятляецца, але канал «Хрысціянская візія» сцвярджае, што Акалатовіча вінавацяць у здрадзе дзяржаве. Праўда, за што канкрэтна, невядома. Пакаранне па гэтым артыкуле вельмі сур'ёзнае, ад 7 до 15 гадоў калоніі. Так што мы працягваем разбірацца ў гісторыі, але адзначым вось што. У Савецкім Саюзе Акалатовіча затрымлівалі і штрафавалі каля 30 разоў. У лукашэнкаўскай Беларусі, падобна, ксяндза проста пасадзяць. А ў Рэчыцкім раёне міліцыя застрэліла мужчыну. Пачалося ўсё з п'янай сваркі. Двое мясцовых жыхароў на падпітку абвінавацілі свайго прыяцеля ў крадзяжы алкаголю. Яны прыйшлі да яго дома са стрэльбай і пачалі страляць у плот. Мужчына спалохаўся і пазваніў у міліцыю. Сілавікі прыехалі разбірацца. Аднаго з агрэсараў затрымалі ў яго дома, а вось другога знайшлі на вуліцы яшчэ са стрэльбай у руках. Міліцыянты заклікалі яго скласці зброю, але мужчына праігнараваў патрабаванне і пайшоў на іх. Тады сілавікі пачалі страляць. Спачатку ў паветра, а калі гэта ніяк не паўплывала на мужчыну, то міліцыянты стрэлілі ўжо ў яго. Як паведамляюць сілавікі, пасля міліцыянты аказалі параненаму вяскоўцу першую дапамогу і выклікалі хуткую. Мужчыну адвезлі ў бальніцу, але там ён сканаў ад раненняў.
Бяда адбылася ў Гродні. У мясцовай гімназіі нумар 5 проста на уроку памерла шасцікласніца. Афіцыйна пра гэта маўчаць, але партал «Зеркала» расказвае падрабязнасці. Па пятніцах у дзяцей урокі танцаў, на якіх часам бываюць вялікія нагрузкі. І ў пятніцу 17 лістапада адна з вучаніц памерла проста на наступным занятку. Што здарылася, высвятляецца, але неафіцыйнай прычынай смерці называюць праблемы з сэрцам. Дзяўчынцы было толькі 12 гадоў. У гімназію, куды пазванілі журналісты, коротка пацвердзілі трагічны выпадак, цытата. «Стала дрэнна. Яна страціла прытомнасць і ўсё. Лекары не змаглі выратаваць і аказаць дапамогу. Там у дзіцяці былі праблемы са здароўем». Канец цытаты. А ў Верхнядзвінскім раёне судзяць чыноўніка, які раней актыўна тапіў за Лукашэнку. Уладзімір Кузняцоў раней узначальваў мясцовыя камунальныя і сельскагаспадарчыя прадпрыемствы. Акрамя таго, ён актыўна выступаў у падтрымку рэжыму. Быў задзейнічаны ў інфармацыйна-прапагандысцкіх групах райвыканкама, а таксама пазіраваў для раёнкі як удзельнік датэрміновага галасавання на канстытуцыйным рэферэндуме ў 22 годзе. Праўда, гэта не дапамагло. Цяпер Кузняцоў на лаве падсудных. Абвінавачванне традыцыйнае для рэгіянальных кіраўнікоў. Злоўжыванне ўладай альбо службовымі паўнамоцтвамі. Былому начальніку пагражае ад 2 до 6 гадоў калоніі. А ў Бабруйскім раёне урачыста адкрылі помнік кошыку з бульбай. Выглядае ён вось так. Зроблены ён з бронзы, а знаходзіцца ў вёсцы Вялікія Бортнікі каля сховішча для агародніны мясцовага сельгаспрадпрыемства. На адкрыццё прыехалі мясцовыя і раённыя чыноўнікі. Пасля, калі верыць прэсе, усіх прысутных пачаставалі дранікамі. З мукой ці без мукі інфармацыі, на жаль, няма. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.